Пу-пу-пу. Так, чому аўтафокус не працуе? Для мяне гэта заўжды будзе загадкай. Так, здаецца, чоткі хлопец. Чатик, новы чатик распачаць. Вось ён. Так, ёсць. Так, вітаначкі. Зараз яшчэ крышачку падрыхтоўкі. Так, где там яно? Новая вокладка. Што яшчэ засталося? Сюды. І зараз сюди. Так, вось. Гук ёсць, усё астатняе ёсць. Так, хіба яшчэ. А не, усё добра. І так, зноў вітаю ўсіх, хто завітаў на мой стрым. Зноў працягваем гуляцца ў сіндзікат на сапраўднай амігі, на сапраўдным жалезе, на сапраўдным кампутары, але з акселератарам. 35 герцаў. А колькі? Давайте паглядзім, колькі там зараз герцаў. Так. Кампутар павіс, здаецца. Не рэагуе ніяк. Зараз мы гэта выправім. Спадзяюся, без пердолінга. Кожнае ўключэнне амігі гэта барацьба са старасцю, здаецца. Ну, не з маёй старасцю, канешне. Так. І што? А, не, ўсё добра. Ух, пранесла. Так, дзе? Уключайся.
Спід. Хутчэй. А, 36. Ну, амаль. 36 мегагерцаў. Што для мегі капцы як да халеры. І так, а то штосьці мы загутарыліся. Трэба пачынаць гульню. Где там наш любоўны синдикат? Поехали. Syndicate. Калі вы за чысціню ангельскай мовы. Є. Готова. Так, здаецца, нешта тут было. Begin mission. Ай, палова сусвету ўжо захоплена. Якая прыгажосць. Так, што у нас по статусам? Happy. Very happy. Unhappy. Тады адразу робім вось так. Далей. Ну, тыркайся ўжо. Very happy. Так, гэтым хлапцам да 20% тады зробім. Так, тут добра, таксама добра. Што па рашцы? У рашцы ўсё добра. Happy. А, не. Уралс. У Еўропе таксама. Happy. Very happy. Happy 20%. Happy таксама 20. Каб былі больш happy. Ну, здаецца, нормально. Можна пачынаць. Так, што Каларадо у нас. Куды брыфуемся. Assassination. Так, забойство. Акцептуем. Reload. І таксама reload. Так, 2 вагнямёты. І 1, 2, 3, 4, 5 мініганаў. Выдатна. Так, меню. Захоўваем. Вось. Так, і паглядзім, што там у Каларадо. Так, а чакайце, мабыць, у рэсёрчах што ёсць? Нет, вынаходніцтвы ўжо ўсе скончаны. Акцептуем, паляцелі. Так, што ў нас тут? Assassinate. Так, як і заўжды. Дык куды ты пайшоў? Куды пайшоў? Пачынаецца кіраванне зноў гэтае. Глядзім на хлапцоў варожых. Што, дзе яны? І як яны будуць, і ў якой колькасці яны будуць нам перашкаджаць. Так, нешта тут адбываецца. Воу. Гэта ўсё для мяне, парад для мяне. Ні халеры сабе тут адбываецца. Так, мне здаецца, трэба сюды дзесьці. А, не, ці гэта будзе кропка выхаду. Так, агентуры не бачу. Таму можна, здаецца, нічога не палохацца. Пагналі. Спадзяюся, гэта місія пройдзе даволі хутка.
Не, ну тут народу до халеры, канешне. Гэта Гэта ў мяне на 35 герцах так тармазіць. А што бы адбывалася на звычайнай амізе? Оу. Так, ну, мабыць, так пабегаць можаш. 10 кадраў у секунду. О. Чакайце. А каго забіць, я штосьці не разумею. Машыну ўзарваць? Тут же ўсе копы мяне адразу валіць пачнуць. Ай, ну і халера з ім. Пачынаем геноцид. З ягонымі пукалкамі мне нічога амаль не зробіць. Так, усё. А куды трэба? Хто? Куды схаваўся? Гэта ты? О, як! А, хаваем гэта. Каб не было праследу ад ментоў. Быццам нейкі парад. Ды вось сюды. Хуценька. Гэта было хуценька. Выдатненька. Так, ну калі мы так пойдзем хутка, то мне бы вельмі хацелася скончыць стрым сёння. Бо я ўжо стаміўся стрыміць. Мая вялікая павага, канешне, стрымерам, хто гэта пастаянна робіць. Гэта цяжка. Гэта сапраўды цяжка. Мне, напрыклад. Так, што у нас тут? Equipment recovery. А, нешта забраць, нейкую зброю ці што, сканер нейкі. Ну, здаецца, таксама будзе лёгка. Акцэптуем. Перазарадка. А ну мы там уже захаваліся, здаецца. Паспрабаваць можна і так. Так, зноў на машыну садзіцца ці як? Ці тое будзе хутчэй на машыне. Едем, а куды нам ехаць? Паспрабуем сюды. Так, не разгарнуўся. Лепш. Як я тут машыны гэтыя люблю ў гэтай гульне. Гэта штосьці з чымсьці. Ну сюды едь. Вось, паварот, швай. Калі ласка. Здаецца, на правы не вывучаўся мой агент. Але ж я яму набыў новыя сінтэтычныя мазгі. О, хлапцы бягуць. Чакай. Ты што, выбухнуў? Што адбываецца?
Нейкі ты бранявы. Што адбываецца? Разброс куль у мінігана, канешне, жудасны. Яшчэ і мініганы скончыліся. Ну, так і можна памярэць, канешне. Ну, зараз і памрэм. Не. Халера вас дзяры, ну. Забілі. Пу-пу-пу. Ну як, не так складана ўжо было зрэшты, але... Але... Так, зноў акцэптуем, reload. Лепш захоўваем, каб такога не рабіць больш. Так, ой, не туды клацнуў. Пачынаем. Ну, паляцелі. Так, зноўку надо забіцца ў нейкі куточак. Там сядзець і чакаць, пакуль гэтая хваля агентурная не скончыцца. На адкрытай мясцовасці, канешне, змагацца з імі такое сабе да более цяжкавата. Так, і хутчэй... Ой, здаецца, пад гэты куточак. Прымаем вагнямёт. О, якія хуткі. Ну ўсё, кемперская тактыка зноў. Чакаем астатніх жэўжыкаў. О, ляцяць, ляцяць. Ну, зараз гэта хутка будзе. Нормально так атрымаў. Хто яшчэ? Ну давай ты. На кожнага хопіць, а вагнямёты ў мяне да халеры. Воу. Колькасцю бяруць, выключна колькасцю. Не-не-не-не-не. Я адсюль не выйду. Нават не намагайцеся. Якія шпаркі. Мне здаецца, я так бегаць не мог, конечно. Усё, кожнага пажог, мне здаецца. І гэта так. Нікога няма, скончыліся хлапцы. А вось яшчэ адзінота нейкая, самотная. Пачакаем яго. Калі ён да нас, канешне, бег. А вось ён.
яны ўдвух ляцелі. Што здарылася? Чаму так усё хутка працуе? Ой-ой-ой-ой-ой. Такое адчуванне, што тут проста на гэтай мапе мала аб'ектаў знаходзіцца, і ён так хутенька робіць. О, там яшчэ нейкі. Агрэбала. Дзе ён? Так, добра, нам пакуль гэта не так ужо цікава. А, на базу нейкую трэба. А мы ж павінны выкрасць нейкі аб'ект. Сканер. А тут што было? А, вось гэта мне і трэба. Як? Нет. Давайте вось гэта выкінем. Шкада, канешне. Так, гэта УЗІ. Нам патрэбен сканер. А ўсё, эвакуацыя. А што нам сканер дае? Так, я магу ж бегаць. А вось як пад наркотыкамі добра бегае. Так, эвакуацыя, куды будзем? А, не. Опа. А што гэта ў нас такое? Бранявы. Атрымай мент. Скончылі. Хіт ак'юрэсі, канешне. Так, ну пойдзем сюды. І Паўночная Амерыка ўжо будзе захоплена поўнасцю. Добра, і застанецца Афрыка і ўсходняя. Так, што гэта ў мяне на экране? Все добра. Так і захаваў, не? Не. Ну. А, яшчэ вось тут тэрыторыя. Atlantic Accelerator. Але мне ўсё роўна пакуль туды жудасна заходзіць, бо там адлупцуюць. Але дзень не адлупцуюць, канешне. Reload. Cryo Chambers. Ніякага новага чальца няма. Так, а сканер. Не написано, навошта ён. Давайте паходзім са сканером. Цікава, што будзе. Так, меню. Ой, не. Меню, сейф. Першы сейф стейт. Ніколі не карыстаўся сканером, мабыць, ён паказвае, дзе шукаць кропкі на місіі. Калі звычайны сканер не паказвае, куды ісці. Так, begin mission і пачынаем. Assassination, зноў забойства. You square to assassinate the dear lady as quickly and quietly as possible. Канешне, quietly, ага. Мне здаецца, у гэтай гульні няма такога слова, як тихенько.
Так, што па агентуры? Так, людзей шмат, таму і тармазіць таксама будзе. Добра, там разбярэмся. Зноў, як і звычайна гэта шляху выведаем. Хто там струляець? А, вось ён сканерам адзначае сіняя, ой, блакітная кропачка, гэта мянты. Вось па мапе бачна. Мянты, звычайныя цывілы. А вось пачалося. Хаваемся. Не-не-не-не. Куды ты ідзеш? Срака. Ну, пачынаецца. Так, а калі я пайду сюды? А вось, а красны, а чырвоныя. Залупцавалі. І галоўнае, ў брыфе місіі напісана ціха як мага. Угу. Яны самі на мяне пруцца, і вось што атрымоўваецца. Як мага цішэй зрабіць? Верым. Так, begin mission. Акцэптуем. Добра, няхай будзе. Так, хутчэй бяжы вось куды. Ага, вось там агентик сядзіць. О, не-не-не-не-не-не-не, да куды ты? Звиняйте, хлопцы. Прабачайце, але я вось дзесьці. Ну, куды? Добрый пачатак. Ой, мусор. Што ў цябе за зброя? Гэта як? Тебе ж звычайны мініган. Як такое можа быць? Ой, не, гэта ж не то. Загрузіць. Так, хутчэй. Так, куды? Не схаваў зброю. Так, ну дзе вы там пачынаеце ўжо? Не атрымалася. А дзе там схавацца-то можна? Блін, што рабіць? Я, як і зноў, не хачу
купляць новага агента. Мабыць, 2 узяць і не марнавацца. О! Пачакаем тут. Бо мне здаецца наняць некалькі агентаў кожнаму па мінігану, і гэта ўжо будзе такая суполка апакаліпсісу. Дзе вы там? А можна трошечки хутчэй, не? А, здесь таксама можна было схавацца. Так, вы хоць да мяне ідзеце? Да мяне. Дык вось, некалькі агентаў, як і гульня разлічвае на тое, каб я ў 4 гуляў хлопчыкамі ці дзяўчынкамі. Ну і так будзе прасцей, здаецца. 4 мінігана адначасова працуючых. І, ну, ўсё. Пасля гэтага выжыць, ну, здаецца, немагчыма будзе. Каротенькі залп, і ўсё, і агентура лягае. Так, там я яшчэ бачыў, нехта бяжаў. Падыходзь, не саромейся. Добра, і 1. І ўсё скончылася, здаецца. Можна выходзіць на вуліцу. Прышпільна, канешне, што тут у будынкі можна заходзіць. Не ведаю, цяжка гэта праграміраваць ці не. Ну, здаецца, не, таму што гэта, ну, слаі. Адзін паверх другога. Ой, гэта што такое? Не-не-не, мне такое не патрэбна. Ну, бум. Давайте. Усё, выбухнули. Узі на халеру не патрэбная. Так, і можна рабіць ужо забойствы. А. І рабіць гэта вельмі хутка. Вось. Паляцелі. Паркі дамавік. Мяне хтосьці страляў? Хто гэта рабіў? А, вось там нейкі хлапец бегае. Не вось сюды зайсці. А, не, я не змагу зайсці. Мне трэба неяк вось гэтую дзеўку забіць. А трапіць сюды ніяк. Ой, супакойцеся. Ганебная. Не, уваходу няма. Як яе дастаць? Так, у цябе УЗІ. Снайперкі няма. Можа, атрымаецца? Нет, не атрымаецца. Так, у цябе што? Мініган. Не тое, што нам зусім патрэбна.
Ну, mission failed. Што яшчэ сказаць? Сюды не трапіць. А дастаць яе толькі можна з снайперкі ці лазерам. Тун-тун-тун. Не, мабыць, тут уваход пад зямлёй ёсць? Я ж не ведаю. Яшчэ адзін. Не, ну ўсё роўна місія зафейлена. Лавіць нечага. Так, а калі яна не падыходзіць да боку, дзе я тусуюся? Падчакаць яе можна дзесьці. Не падыходзіць. Ну ўсё, давай. Самавыбух. Трэба ўзброіцца, ну, снайперкі 2. Окей, як сабе паводзіць, мы ведаем зараз. Begin mission. Сканер. На халеру не патрэбна. Давайте вогнемет один яшчэ таксама збудзем і long range. 1, 2. Заховуем. О. Зразумелі. Сел. Де ён быў? Long range, вось. Purchase, меню. Save. То звычка ўжо на лоад тыкаць. Так, і пачынаем зноў. Акцэптуем. Хаваемся ў бульбу. Чакаем наших хлопцов. Куды? Ой, тупые. Ну не сюды. Ты можешь просто там стоять. Трохи бліжэй да дзвярэй толькі. О! Няўжо? А няўжо? Ну і чакаем вось гэтых вось. Каб яны яшчэ крышку спяшаліся, было б увогуле добра. Так, а дзе там астатні агент? Мабыць, лепш сюды было прыйсці да пачакаць. Неяк бліжэй да нашай ахвяры. Ну, што ўжо зрабіў, дык зрабіў. Зараз гэтых хлопчукоў пачакаем. Так,
Хто там яшчэ? Ось жэўжык бяжыць. Там ужо скончыліся, добра. Выдатна. Так, пакуль нікога не назіраем там. Ага, вось яшчэ ходзяць тут паскуднікі. Вось гэтым, з гэтым таксама зразумела. І шукаем яшчэ. А, вось дзвюх убачылі. О, падыходзяць. Вось яшчэ. Так, зноў шукаем. Гэты там, здаецца, так і будзе хадзіць. А вось яшчэ. Ось, здаецца, гэта ўжо і ўсе будуць. А не, вось. А гэта не. А можна без мусароў, якія дзверы будуць адчыняць? То гэта для мяне не зусім бяспечна выйдзе. Так, згарэлі. О, яны нават і хутчэй неяк пачалі хадзіць. Так, ну ўсё, вылазім з нашай дзірачкі. Дзе хто? Адкуль такі вылез? Не. Што гэта робіш? Так, і набліжаемся да нашай ахвяры. А вось. Яшчэ. Ён туды упаў? Яны сапраўды туды падаюць? Так, добра, нас не гэта цікавіць. Нас вось гэтая мадам. Штосьці я не разумею. А як? А мабыць, сюды залезть? Вось, нічога не будзе перашкаджаць. І перашкаджаю. Як яе за... А гэтыя што тут ходзяць? Яны кружочки. Так, добра, не адцягваем увагу. Не наближаются.
Што з вами рабіць? Эй-эй-эй-эй-эй-эй! Не, я штосьці не разумею. Як яе застрэліць? Окей, а калі я зараблю вось што. Так, брыв. Ацепт. Так. Колькі грошай? Да халеры грошаў, ведаеце? Моды. Рукі. Грудак. Сэрца. Вочы. Мазгоў. А, яшчэ ногі. Вось. Поўнасцю заражаная кабетка атрымалася. І эквіп. Гэта нам на халеру не патрэбна. Што таксама? Сама лонгрэндж. 2. Міні. Ёсць яшчэ. Ну, 2 лазера. А нет, 1. Няхай будзе 1. Гэта іншаму агенту нададзім. Cancel. І да халеры мініганаў. І 1 вагнемёт. Дзе ён? Флеймер, вось ён. Purchase. Меню захаваем. І вось у нас ужо 2 агента будзе. Спадзяюся, гэта дапаможа, канешне. Так, ну. Begin mission і пачынаем. Так. А як вас? А, вось. Чакаем таксама ўсіх там. Так, не зусім. Што яны робяць? Ну вы просто там знаходзіцца можаце, вось выходзяць навошта? Не, кіраванне ў гэтай гульне проста капцы. Зусім незручна. Бесяць. Што вы топчацеся, ёб вашу нахуй.
Я не прошу вас бегать туды-сюды, просто стойте и чакайте. На холеру ходить. Ёп. ППП. Мабыць, ім будынак не падабаецца, ці што? Ой, нешта... Гэта лепш, чым можа быць. Ну, выносятся яны, канешне, прасцей. Дзе? Аднаго забілі. Ля, як яны самагубствам выбухаюць, канешне, прыгожа. Прасцей, канешне, не зрабілася. Нават больш складана. Так, а што там у нас атрымоўваецца? Не, я хацеў ужо другі стрым запар. Я хачу прайсці гульню. Ну, вось каб адразу. І гэта не атрымоўваецца. Дзе можна так пастаяць, пачакаць, каб... А вось, напрыклад... Так, вы дзе? Напрыклад. Вось у гэты будыначак. А ты куды? Вось неяк так. І ўсё, і чакаем вось тут. Мабыць, канешне, так нешта атрымаецца. Не. Тактыка, канешне, тут ну аніякая. Я, канешне, разумею, што гэта самы пачатак геймдэву і ўсяго такога. Гэтую гульню рабілі, ну, амаль першы раз у жыцці людзі, ці не? Не, ну але Balfrog. Balfrog гэта кантора крутая. Ну, добра, на той момант гэта было нешта з чымсьці. AAA, здаецца, гульня. Так, не агенты увогуле. О! Толькі адзін дацяміў, што можна вось... Не, так гэта не працуе. Не, цяжка. Расстрэльваюць. Ну, выбухай.
А, 8 как. Ну, такое собі месца я выбраў. А, не, ён уже зараз выбухне. Это яшчэ... Не вельмі зручнае месца знайшоў. О, а гэта прыгожа было. Так, мне здаецца, камеру можна трохі ось так зрабіць. Во. Так, мініганы, мініганчыкі. Ну, колькі пікаць ужо можна. Так, а астатнія хлапцы чакаюць унутры будынка. Так, гэта коп. Ой. Хто куды пайшоў? Так, чакай. Незручна. Ось і куды гэтая грэбла ідзе. Нічога сабе. Так, ну, мабыць... Так. Ты, чорт, ябаны. Сюды ідзі. Дзякуй. Так, што у вас? Мініганы, мініганы. У кожнага па мінігану. Так, ну і зараз на гэтай карце, здаецца, нікога такога не засталося. Так, што ў цябе па зброі і што ў цябе? Мініганы яшчэ ёсць. Так. Не-не. Сюды, і гэта сюды. Там агентчык адзін бегаў. Вось. Упаў? Так, зараз загадка. Што рабіць? Мабыць, зноў брыфінг чытаць? Наверх, ну вверх поднимайтесь. Это кто такие? Где? Жанчынка, прабач. Так, ситуация, конечно. Так, скончились. Так, скончились. А ой, яшчэ хлопчик.
Ну і ідзі ў пекла. Так. А калі лазер? Лазером таксама. А ніяк. О, бліжэй, бліжэй, бліжэй трохі. Ах, толькі марнуем час. Мо, мабыць, тут бомбу нейкую пакласці. Ці ну што? Як яе забіць? Цяжка, цяжка. Што вы мне зробіце? Да что такое? Успокойтесь. Навечно. Ёсць тут уваход які. Няма. Так, зноўку. Не прострэльвае. А здаецца, гранатамётаў тут ніякіх няма, ці ракетамётаў. Мне ўжо брыф чытаць прыйдзецца. А не хочацца. А мо гэта ўваход? Давайте паспрабуем. Не-не, адразу разам усе. Да як вы ўжо задзяўбулі? Так, хутчэй. Вось так. Нічога не разумею. Ось, мабыць, тут атрымаецца. Так, унутр і сюды. Не. А мабыць, яны самі знойдуць. Вы ж можете, так? Штосьці не атрымоўваецца. Можна вышэй трохі залезці куды? На другі паверх, каб гэта было. І вось тады мне атрымаецца дастраляць. Бо інакш... Ось гэта другі паверх. Вышэй будынку ну проста няма. Я не ведаю. І гэтыя нешта бегаюць.
сюди подимаєтеся. Вверх. Так, знову. А може, наприклад, ось що поспробуємо. Мабуть, гэта можа выбухнуць. О! Тут нешта прострэльвае. Ну. Куды ты пайшоў? Стаять просто можаш? Вось. Один раз попасці. Прывітанне, чаціка, шоу мачым падабайку усе паставілі. Ось таксама. Стаўце падабайку. Так, ну падыйдзі сюды. Ну. Не. Гэта нейкая халера атрымоўваецца. Ты таксама. Выбуховай ось. Лепш іншую місію, чым марнаваць час толькі. Так, лоуд. Яны давайте лепш сюды. Амерыка пачакае. Паўночная. Carry on, doctor. What is the doctor's out of we need to somebody to steal some supplies from the doctor. Join the escort to protect him. Ну, на всялякі куплю аптечку. І пойдемо так. Так, і што у нас по агентуры, конечно. А, вось, ляцяць. Не, вось сюды. А, яны з шотганамі толькі. Ну, гэта будзе лёгка тады. Ну, тады гэта місія на 5 хвіліначак.
давайте зброю схаваем пакуль. Каб менты не задзяўблі. Вельмі спадзяюся, што не прыйдзецца карыстацца машынай, бо ну гэта такое сабе. А ўнутры хлопчыкі стаяць. Ага. А гэта і не ўваход увогуле. Добра, пойдзем у самы пачатак. Ой, як. Не ў той бок пайшоў. Куды ты там? Яшчэ жывы. Ой, не. Так, здаецца, не проста так яна там стаіць. Зразумеў. Канешне, як яшчэ інакш. Так, ну. Сюды, толькі сюды. І ось зараз у самы. Чаму нельга разгарнуцца і ў іншы бок? Не, зараз ён вось такі круг наразаць будзе. Ну едь ужо. Ну, конечно, мы не спяшаемся. Можна крышачку хутчэй. Хутка, ну. Ад нудоты можна памерці проста. Гульня адначасова і падабаецца, і не падабаецца. О, як. Спадзяюся, унутры машыны ёсць, бо інакш не змагу адсюль выйсці. А вось копаўская. Добра. Так, дзе я? Да ну ёпарыс, струляй! Чаму гэта не ўзялі? Так, хутчэй. Бяжым. А, ну вось і яшчэ іншыя тачкі ездзяць. Яшчэ ўваход. Окей.
Тут яшчэ машыну застрэліць менты. Толькі калі ласачка, вось сюды. Сюды. Разгарніся правільна. З першага намагання. Сюди ж трэба, так? І тут таксама. Ось, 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 ось. Выдатненько. Адразу вылазьма. Так, я что, не туды прыехаў? Угу. Не туды. Увайшоў не ў тую дзверь. І куды гэта мы? Ага. З-за такіх момантаў ўжо хочацца гульню проста закрыць, больш ніколі не гуляць у яе. А гэта што было? Я... Кампутер разнесці нахер хочацца. Ратуйце мяне. Я ўжо дахам зараз паеду. Ось, ось сюды, сюды. Калі ласачка. Ну і тое добра. Так, лепш зрабіць вось так. Вось. Нешта я не тое раблю. Узяў. Не той кнопкай клацаю. Так, што далей? Use car, вось гэтую. Взяў. Каго пратэкт? Добра, паехалі. Не ведаю, конечно, што адбываецца і што рабіць. Ну, едзьма, добра. Ну, напрыклад, сюды. Паварочвай. Дзякуй. А, не. А куды трэба? Ну, напрыклад, сюды. Так.
Толькі б добра ўсё скончылось бы. Ну так, стоп. А там што? І проста пад'ехаць сюды трэба. Пратэкт. Выкарыстоўваць машыну. Так, здаецца, вось гэты хлапчук, ну. Машыну нам трэба? Не. І ад каго цябе абараняць? Куды пайшоў? Я нічога не разумею. Ну вось гэты хлапец. Мне за ім сачыць трэба. Добра. Каб што? Ён так кругі наматвае. Адна місія лепш за іншую. Так, дзе быў з аптэчкай? Ну, follow. Так і будеш? Так, а калі персуэйд? Сапраўды, што адбываецца? Мабыць, нешта такое? Я не разумею. Это пиздец. Каго пратэкт? Чаго пратэкт?
и не забить уже. Не. Гублять на гэты час я не збіраюся. Гэтая гульня пачынае ўжо бесіць. Так, колькі ўжо часу? 1,5 гадзіны і амаль нічога не зрабілі. Гэта капцы. Так, а калі пачытаць? Окей, брыф. Купляем. Ну и что? Так, 1. Пакуй. Ну, я гэта і рабіў. Я пад'ехаў на амбулаторыі. Потым. Давайте з Афрыкі пачнем. Не, нельга. А, вось. Ірак. Assassination. Ну, вось так. А, зразумеў. Здаецца, так значна прасцей будзе. Забойствы і ўсё гэтак далей. Там яшчэ паставіць аднаго ахоўніка, каб ён быў з хлапцом, а другі, каб падагнаў хуткую дапамогу, машыну. Ой, бля. Здаецца, я не проста так гуляўся адным агентаў, бо вось з-за гэтага. Бо ў дзвюх гэта нешта такое. Ой, колькі у вас. Так, здаецца, у іх зброя такая сабе. Так, куды далей? Палохаем жыхароў зброяй у руках. Добра, схаваем. А, лепш бегаць, вось. Так хутчэй будзе. Здаецца, сюды, а як? А, вось. Ой, замаўчы ты ўжо там. О, дзе? А.
вось гэта выбухнула. Так, хлопцы з мініганамі, конечно. Тормозить, конечно. Воу! Нічога сабе тут адбываецца. Неяк легчэй адразу стала. Кто там зверху? Всё яшчэ не сюды? О, evacuate. Ось, зараз добрая місія была. Так, вы што? Зноў пачынаеце. Здаецца, яны зноў пачынаюць. Маўчы ты там ужо. О, яшчэ адзін. Як ты туды залез? Мне ўжо добра. Не, дзвюмя агентамі кіраваць гэта, канешне. А калі іх 4, было б. Мо лепш аднаго ўзяць і коўзацца з ім, чым у дзвюх. Ну, незручна зусім. Місія кшталту такіх, ну, даволі лёгка праходзяцца. Куды evacuate? Не разумею. Так, крышку хутчэй давайце. Ай, ну што вы? Вось. Так, не. Пазбаўляемся ад аднаго агента, няхай у крыакамеры сядзець. А мы больш будзем так, Афрыка. Захаваем спачатку. То есть мне паўднёвая Амерыка так сабе падабаецца. Там місіі, ну, такія сабе. Так, працягваем. Personnel acquisition. Persuade. Ага, зразумеў. Це так. Ідзі, ось. Ну і добра, няхай будзе так. Каб яна заражаная адразу была. Мы вось гэта. А калі цім схаваць можна неяк? Што адбылося, не разумею. Ок. Reload.
Reload. Так, это продаем. Набываем знову мінігани. Хоп-хоп. І адным чалавечкам будем бегаць. Бо кіраваць адным значна прасцей, значна. Так, колькі мы гуляемся. Зноў без перапынкаў тады будзем. Яшчэ паўгадзінкі. І ўсё. Так, а мы будзем Арабію браць. А, гэта яно і было. Персюейт, ацепт. Усё добра. Вау, які індастрыял. Нет, нам не сюды. А, і не сюды таксама. Так, паляцеў жэўжык. Паркі які. Бля, якая прикольная локацыя. Каб вось толькі гэты дурань не рабіў кругі. Сюды ты можаш? Сюды. Сюды. Што гэта за лабірынт такі ўвогуле? Ага, неяк трапіць у гэтае месца. А як сюды трапіць? Ну. А, ну вось. Так, мы тут без агентуры, спадзяюся. А, вось яна. Не, чакаю вось тут. Вы не з УЗІ. Где? А, мусор. Давай знову. Колькі людей. Забіваць усіх неахвота неяк. Так, куды радар показвае? Ось до гэтага будынку. Ой, вось і хлапец ляціць. Ой, зараз пачнецца масакра. А, ён з тылу. Так, дацягнецца да цябе, не. Не, лепшая зброя тут гэта мініган і, канешне, вагнямёт. Так, каб нішто нам не перашкаджала. Все скончыліся. Так, тады бярэм вось гэтую штуку. Агента! Я ўзяў агента варожага. І не. Здаецца, не. І так. Не зусім разумею, што здарылася. Але калі я ўзяў агента варожага, гэта прыгожа.
Ти далей. То есть и тут внутри. О, evacuate. Видатненько. Так, сюди. Ось сюди. Так, сподіваюся, хлопці не заблукають. Ой, і так само не спішаються нікуди. Виглядає так, быццам я яго заперсуэйдзіў. І гэтага? Дзвюх агентаў? Ну, канешне, гульня ўжо трохі далей, чым за канец. І толькі зараз магу агентаў нейкіх. Так, падыходзьце. І зараз паглядзім. Статыстыка. Agent used. People persuaded. А тут не паказвае, колькі агентаў у палон узялі. Толькі... Так, добра, спачатку захаваем прагрэс наш. І паглядзім у крыякамеру. Які лоуд? Так, вось. Бриф, канешне. Эскорт. Эскорт. Your squad will be dropped nearby and you must escort her to the... Зрозуміло. Так, тім. 1, 2, 3, 4. Нет, гэта не быў персуэйдам. Вербоўшчык не працуе на агентаў чамусьці. Я не разумею, як гэта зрабіць. Так, сейф. Сейф. О. Так, і займемся эскортом. Акцептуем. А куды яе весці? Так, мне здаецца, лепш пачакаць, пастаяць на месцы. І вось гэты хлопчыкі, канешне, самі да мяне завітаюць. Mission failed. Зразумеў. Зразумеў. На месцы не чакаем, выходзьма і адразу куляемся ва ўсё, што бачым. А гэтыя хлапчукі, якія на мяне бягуць, у іх зброя, здаецца, не такога далёкага выкарыстання. Так, вось, і бярэм мініган адразу. А, яна стаіць на месцы яшчэ. Ну, тады, здаецца, нешта ў нас прымаецца. Пачакайма. Яны з калашамі. О, бягуць. Куды ты пайшла? Mission failed, ёб вашу. Дура, дякуй. Эскорт, мать яго.
Так, там, здаецца, скончыліся, і ось з гэтага боку пойдзе. Угу. Так, і лепш мініган узяць. О! Там уже хлопчукі чакалі. Застрэлілі. Угу. Угу. А стаяць гэтая дура, канешне, не будзе і чакаць. Ну, місія ўжо з другога боку больш цікавей такая. Так, зноўку, што робім? Акцэптуем. О, а калі я першы пайду валіць? А, яна... Чамусьці сама прэцца туды. Так, ты не спяшайся. Дзе яна? Што адбываецца? Там яшчэ хлопчук стаяў. Што было? Я прыйшоў місію, просто куляў ва все бакі і нешта адбылося. Яны толькі мяне бяжалі забіваць, а цёлка кудысьці сама дайшла. Ну, што добра, мне з гэтага лепш, канешне. Так, захоўваем. Гэта было цікава і дзіўна. Так, што наступнае? Мазамбікуэ. Мазамбікуэ. Куэ-куэ. Equipment acquisition. Так, зноў нешта спіздзіць. Our tech boys want this weapon and it's down to you to get it. Окей. Я ўжо дурэць пачынаю. Так, reload. Are you winning, son? No! Ну як? З другого боку winning. Так, захоўваем зноў. Так, і колькі там ужо. Так, ну яшчэ можна пагуляцца пакуль. Конечная цель во всю карту захватить. Да, типа свергнуть все синдикаты и все такое. И стать единственным владыкой этого мира. Так,
LX240 is an experimental portable. Rocket Launcher! Вось! Вось яно, што мне патрэба. Rocket Launcher і потым тую дуру застрэліць к херам пёсім. А чаму адразу пуляемся? Так, гледзячы на тое, што тут мой хлопец без дапамогі ўжо быстро бегае, то людзей на гэтай карце не так шмат. Небагата, прабачце, ніякіх шматоў. Але яны з калашамі ўсе. І гэта неяк крыху балюча. Тебе да? Яшчэ жывы? Ды ну, умирать будешь? Ай, халера зым. Я тут не дзеля гэтага. Rocket Launcher, блин. Гэта вырашае адразу шмат якіх праблемаў. Не трэба. Потом страляецца так. А. Выходзьма. Дзе зброя ляжыць? Гэта падымацца кудысьці, не? Я добра разумею, што рабіць. Дзе ўваход? Так, ну ок, пойдзем. А, ён ужо выйшаў. Ай, не хапіла. Копы з мініганамі? Гэта цікава. Так, патронаў не зусім выстачае. Будзьма лепш разумней рабіць. Блин, Rocket Launcher. Трэба было Афрыку пачынаць. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ось тады будзе ўсё добренька. Што ты там? Што туды нельга? Так, давайте ось. Крыху делікатна рабіць. О, вось. Зараз іх тут будзе. Да халеры. Ой, калі я паспею, конечно. Мініганы? Цікаво, конечно. А, калі тут не атрымаецца, ведаю адзін добры працоўны метад.
Ось гэта было. Гаусган. Куди ти пішов? Мініган. Гаусган. Вось яно як. Гэта, канешне, моцна было. Так, а мне нешта здаецца, я сюды не магу зайсці, каб яго ўзяць. Ну, канешне. Ці магу? Так. Ён жа вось ляжыць. Ты дурны ці што? Добра, ўсё роўна ён яго возьме. А, вон яшчэ хлапчук з гэтым гаусам сядзіць. Я ўжо і не памятаў, што гэты гаус ёсць. Так, ты падыходзь пакуль. Ну куды? Не, што? Чаму ты там круцішся? Добра, давайте по паверху. Блин, гауска. Оп, прыгоженька. Так, што? І вось гаусган ляжыць. Оуе! Ой, зараз пачнецца. Калі я жывым, канешне, буду пасля гэтага. Так, хутка валім адсюль. Бяжы, хлопец. Ляці. Каб не забілі цябе. Так, ну і што? Agent used. Стандартна меню. Захоўваем, канешне. Так, добра, яшчэ 15 хвіліначак. Якіх мне ўжо трохі цікавей стала. Так, добра. І на вывучанне, так, што Assassination, добра. Accept, Research павінен быць. А не, адразу магу купіць. Accept, так. Range. Не, ну што? Машына для забойстваў? Так, не. Захаваем. Ось сюды. А, дык мо тую жанчыну, якая хаваецца там на паверсе, яе заваліць. Ну добра, паглядзім, што ў гэтай місіі. Так, бриф. Ці мо што яшчэ ёсць? Once inside, the official must be assassinated. А, ну окей. Тупо забойство. Зноў лабірынт нейкі.
У нас увогуле по карте. Ну, якія чэлісы паважаныя. Так, трапіць сюды. Машина. Машина будзе. О, агенты. Ну, такая карта велізарная. Ну, добра. Мэты відавочныя якія. Мне ваши гэтыя мініганы. Мне патрэбна машина. Усё астатняе ўжо не так патрэбна. Ля, ну, канешне, гаус, пушка гэта. Гэта шыкоўна. Так, каб не марнаваць амуніцыю на ўсялякае. Мініганы мы беражэм. Так, не разумею. Вось сюды. Едьма. Стало интересно, а если сейчас игры, использующие ту же идею Syndicate 2000, это совсем другая игра, вы купите посмотреть Light Origin из современных? Хер его знает. Fallout Tactics, здаецца, нешта такое бліжэйшае. Мне здаецца, нават Fallout Tactics самы бліжэйшы варыянт да гэтых, які Syndicate нагадвае. Толькі там гэта як яго імплантаў няма. Ну і не змяняеш там руки, ногі, але гэта робіцца з даспехамі. Кстати, прям похоже. Киберпанк, 4 агента, вид изометрический, но уже в 3D. Ну, нешта такое. Не, ну, калі б Сіндикат у той час маглі рабіць 3D-шным, мне здаецца, яно, безумоўна, бы было 3D-шным. Але час такі, што, ну, гэта... Якое 3D? Ізаметрыю толькі. Так, ой, не, я не у той напрамак іду. Ты там скрозь можешь пройти? А, ну змог, добра. Так, а куды? А мне сюды, здаецца. 2015 года. Так, мне ваши гэтыя калашы не калышаць. А! Жартаўнік мамкін. Так, мне вас усіх забіць трэба было ж. А, ну вось, добра. Evacuate. А куды evacuate? Так, чакайце, мне ўвогуле адсюль трэба выходзіць ці не? Ці і так дастаткова будзе. Ну куды ты там пайшоў уже? Так, давай хутенька гэта рабі. Пабяжымся. Не, здаецца, выкарыстоўваць машыну прыйдзецца. А дзе я яе пакінуў? Я яе пакінуў вось тут. Так, ой, куды ты паляцеў? Вось, галоўнае.
каб машына жывая засталася. І ў мяне ёсць нейкі сумнеў на гэты конт. Асабіста, калі ён з такой хуткасцю будзе ехаць. А, не. Гэта ж так. Здаецца, няма часу гэта змагацца. Хутчэй толькі, калі ласка. Чаму стаіш? Дурань. Вось сюды. Толькі развярніся добра. І гэта трэба ледзьве так рабіць. Ес! Ну ўсё, галоўнае зроблена. Кудысь туды, не? Чакай. Паляцелі. А, здаецца, у пачатак місіі сюды дзесьці вярнуцца патрэбна. Вяртацца. Куды? Што, звар'яцелі? А. Ага. Ну, нікуди виходзіць не патрэбна было. Так, завіс. Канешне, як без гэтага. Сюды, ну, без дапамогі нічога не можа зрабіць. Гэтае правіла правай рукі, канешне, так. Ужо можна крышачку цішэй. Разварочвайся. Ну, хутенька, хутенька. Ось, побегли. Так, зноў. Хуткі шпацыр. Куды ты паляцеў, дурны? Ты ж скрозь мог вылазіць. Вось якія ўжо. Куды? Усё? Скончылі? Так, і гэта зноў разварочвацца, ён паедзе. О! Мы вось гэтага хлапца пачакаем. Чаму не працуе? Ну, а, ён залез у машыну. Дык разварочвацца будзем? Ці як? А.
Вось. А чаму тут хутка едзе? Паварочваем. Галоўнае ў браму гэтую трапіць. Едзьма. А, ўсё, mission complete. А, mission failed? У сэнсе? Як failed? Окей. Акцептуем. Не трэба было, каб тая машына выехала, ці як? Нешта дзіўнае, добра. Так. Ляцім. Дзе там стаяла? А, вось. І хлапчуку, конечно. Вось яна. Ехаймо. Паварочвай толькі вось тут. Ну і так, збольшага місія, ну, такая даволі хуткая. Ну, там невідавочна было, што рабіць толькі. У гэтым праблема. А так, ну, нічога цяжкага не бачу. Так, унутр мы трапілі. Штосьці не думаю. Былы час. Так, хто там куляецца? Куды ты ляцеш? Так, мне здаецца, трэба поўны фулган узяць. Mission failed. Мне ж яго забіць трэба было. Так, я ўжо нічога не разумею. Ці там трэба забіць аднаго хлапца, а другі уцячы патрэбен? Окей. Так, ну зноўку робім. Так, ну, на хуткіх. Бо тут інакш нельга. Прастора вялікая. Так, і трэці. Дзе быў трэці? А, вось он. Паскудзь, ты куды? Вось. Да куды? Ну што ты? Так, сядайма. Гэта ніжэй. Пакуль не патрэбна. Там хтосьці за мной яшчэ бег. А, ну. Нічога ты не зробіш ужо. Калі я ўнутр траплю, гэты агент мне нічога не зробіць. Так, давай, сюды.
вийшов. Не сюди. Так, как худенько было. Так, ну. Ті-то я машину пошкодив, а не треба було. Де там я не. А, ось чекаю. Чекай, чекай, куди ти? Я не розумію. Добре, етап пошні. Зараз розберемося і все. Так, we have earned that. Officialist attended inspection. Drop into the car. It's going to be deployed around and you will have to find your own way inside. The science official must be begin greeted by them as has just by car he may attempt to leave it if he sees you. Ну, так, ён гэта і робіць. Дык а што не то было, калі я машыну ўзарваў? Behavior specialist, ну так. А, ну так, машину не треба було. Ну, окей, що? Головне не пошкодить машину. Так, зновку. Максимально. Ось так. Облетел. Так, худшей, худшей. Хоп. Так, не звертаю уваги ні на кого.
Здається, так. Хутко улятаємо. Куди? Вось. Здається, ось так гэта патрэбна было рабіцца. Разворочваемся. Упс. Ну, яна перашкаджала мне. Yes. Так, і колькі ўжо? Ну, ўсё, дастаткова. Зараз робім так. Ну, все. Так, усё. Ну што, дзякуй за прагляд, за тое, што былі са мной на гэтым стрыме. Усім, хто быў, нас зноў было не так шмат, не выстачала, як патрэбна было, але ну колькі ёсць, толькі ёсць. Я стаміўся стрыміць, ужо засталося зусім мала. Вось, таму крышачку яшчэ пацярпець. Я спадзяюся на наступным, я кожны раз так кажу, на наступным стрыме. Вось, але ўсё ніяк. Я спадзяюся, наступны стрым будзе апошні, мы ўсё скончым. У нас ёсць гауска. І таму я магу застрэліць тую кабетку, якая на даху сядзіць. Вось, і ўсё будзе добра. Вось, трымайце бучку, усім пакедага, яшчэ убачымся. Дзякуй, пакуль. Так, штось.